каго смяецца Лукашенко, за што ён распякае чыноўнікаў, а таксама якія новыя ўказы чакаюць беларусаў. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Палацы Незалежнасці прайшло пасяджэнне прэзідыума Усебеларускага народнага схода, які, нагадаем, узначальвае асабіста Лукашенко. Ён, падобна, быў не ў духу і пачаў нараду з дзіўнай заўвагі сваім чыноўнікам. Доброго дня. У нас вообще-то президиум, Роман Александрович, поэтому приглашенные должны быть, Александр Николаевич, соответствующим образом. Это вам для начала замечания. Вы меня поняли? Аказалася, што Лукашенко быў незадаволены рассадкай чыноўнікаў у зале, і вядома, што гэта для яго штука вельмі важная. Такі сакральны і іерархічны момант набліжанасці да сябе, а значыць і да ўлады. Звычайна на нарадах прэм'ер-міністр Галоўчанка сядзіць праваруч ад Лукашэнкі, але, мяркуючы па кантэксце, цяпер ён патрабаваў, каб першыя пазіцыі за сталом занялі менавіта кіраўнікі прэзідыума Усебеларускага народнага сходу. Гэта намеснік старшыні Косінец, ён сядзеў чацвёртым, а таксама і астатнія 13 членаў. Праўда, у далейшых роліках з нарады чыноўнікі сядзяць як і сядзелі. Бегаць па кабінеце і мяняцца месцамі ніхто не рызыкнуў. Затым Лукашенко выступіў з яшчэ адной дзіўнай заявай. Папярэдзіў прысутных, каб не перашкаджалі працаваць іншым. Прычым свае прэтэнзіі Лукашенко чамусьці суправадзіў не вельмі смешным жартам, ахвярай якога стаў яго намеснік па УНС Косінец. Мы все должны понимать, что Всебелорусское народное собрание никому не должно мешать работать. Всебелорусское народное собрание не должно давлеть над другими органами власти. Ибо мы создадим сами себе проблемы. Но пока председатель и президент в одном лице должности сосредоточены, естественно, этого не произойдет, я надеюсь. Но потом, а все вы будете жить потом, вы создадите себе, или мы сегодня, завтра можем создать себе большую проблему. Тем более, учитывая, что у нас заместитель парень боевой такой, он может на ровном месте Третью мировую войну развязать. Ну, я шучу, Александр Николаевич, вы не развяжете ее. Але акрамя гэтых выбалачак чыноўнікам і сумнеўных прыколаў прагучалі сёння і вельмі цікавыя рэчы. Аказалася, што Лукашенко і яго падначаленыя распрацоўваюць праект новага ўказа, які будзе тычыцца кіраўнікоў райвыканкамаў. І тут ёсць вельмі важны момант. Лукашенко хоча, каб яго чыноўнікі прызначалі кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў і фірмаў, якія не належаць дзяржаве. Прычым адметна, што ўрад папрасіў гэты момант пра прыватныя фірмы выкінуць. Але Лукашенко заявіў, што гэта его особистое решение. Правительство перерешило вопрос, который давно определен президентом. Влияние на частные структуры там. Надо от этого уходить. Председатель есть председатель. Он должен заниматься всем. Ничего страшного, если они в каком-то смысле будут назначать, утверждать, согласовывать руководителей частных структур. Тогда и влияние будет у них на это. Мы чего боимся? Опять исходим из каких-то рыночных постулатов. Абмяркоўвалі на сустрэчы пытанне бяспекі, а гэта значыць як пытанне вайны, так і магчымых пратэстаў падчас альбо пасля прэзідэнцкіх выбараў. Але ж гэтую частку Лукашенко вырашыў засакрэціць ад народа і даў каманду правесці абмеркаванне тонкіх пытанняў за закрытымі дзвярыма. Ну и не забыть бы еще один вопрос, который я хотел бы обсудить за закрытыми дверями. Он не должен быть тайный, но мы его будем пока так обсуждать, потом проинформируем журналистов нашего общества в вопросах безопасности. Особенно вот в этот период электоральный, да и вообще после выборов. Я вас проинформирую и внесу свои предложения. Ну і апошняе. Лукашенко прызнаў, што інсайды яго апанентаў былі праўдай, і першапачаткова прэзідэнцкія выбары збіраліся правесці ў лютым. Раней якраз пра гэта паведамлялі былыя сілавікі з Белпол, але ж у выніку выбары перанеслі на месяц раней і прызначылі галасаванне на 26 студзеня 2025 года. Акрамя разборак з чыноўнікамі, Лукашенко падпісаў і новыя ўказы. Першы тычыцца адной вельмі балючай для яго тэмы – сілавікоў, якія перайшлі на бок апазіцыі. Такіх людзей Лукашенко лічыць здраднікамі і пры любой магчымасці стараецца сапсаваць ім жыццё. Так і цяпер. Ён падпісаў указ, які пазбавіў воінскіх і спецыяльных званняў 21 чалавека. Усе яны былыя вайскоўцы і супрацоўнікі розных сілавых ведомстваў, якія ў 2020 годзе выступілі на баку народа і выказаліся супраць гвалту і фальсіфікацыі выбараў.
Праўда, Лукашенко і яго прапаганда ідэнтыфікуюць гэта іначай. Цытата. У перыяд абвастрэння грамадска-палітычнага становішча ў 2020 годзе яны здзейснілі супрацьпраўныя дзеянні, якія несумяшчальныя са статусам вайскоўца. Канец цытаты. Галоўнае наступства такога указу пазбаўлення былых сілавікоў вайсковых пенсій, якія па беларускіх мерках складаюць даволі неблагія грошы, але прозвішчы людзей з гэтага дакумента пакуль невядомыя. Другі указ тычыцца паляўнічых. Апошнім часам беларусы ўсё часцей сутыкаюцца з мядзведзямі, і цяпер Лукашенко дазволіў забіваць гэтых звяроў. Такое рашэнне павінна прывесці да кантраляванага змяншэння папуляцыі мядзведзяў. Акрамя таго, указ дазваляе і паляванне на рысь, бо папуляцыя гэтых драпежнікаў таксама значна павялічылася. Раскол сярод прыхільнікаў Лукашэнкі становіцца ўсё глыбейшым. Ужо даўно не сакрэт, што фанаты моцнай рукі і сівых вусоў падзеленыя на дзве часткі. Калі коратка, то адны падтрымліваюць Лукашэнку, але таксама хвалююцца пра тое, каб Беларусь захавала сваю якую-ніякую незалежнасць, а другія сумяшчаюць любоў да Лукашэнкі са шчырай нянавісцю да ўсяго беларускага. Гэтыя два лагеры вельмі не любяць адно аднаго і нават абмяняліся крыўднымі мянушкамі. Пра расійскіх лукашыстаў іх апаненты называюць вамбатамі, а тыя ў адказ клічуць другі бок сутулымі. Ну і для разумення гэтай камічнай класіфікацыі тыповы прадстаўнік так званых сутулых гэта праўладны гісторык Марзалюк, які ўсё жыццё размаўляе па-беларуску, але плача ад шчасця на выступах Лукашэнкі. А тыповыя вамбаты гэта Рыгор Азаронак ці гродзенская даносчыца Вольга Бондарава. Час ад часу гэтыя групіроўкі, калі можна іх так назваць, абменьваюцца крытыкай ці нават пераходзяць на абразы. Так здарылася і цяпер. Той самы Марзалюк проста ў тэлеэфіры абрынуўся жорсткай прамовай на даносчыцу Вольгу Бондараву і яе паплечнікаў, а прапагандыст Ігар Турдык і ўвогуле намякнуў на крыміналку для занадта радыкальных аматараў рускага свету. Вот есть псевдопатриоты. Вот когда какая-то шваль в Гродно, продолжая работать в медицинском учреждении, заявляет, что для нее белорусский паспорт – это просто кусок бумажки, когда она называет белорусский язык мойвой, когда они оскорбительно относятся к белорусской власти, когда они травят министра культуры, то эти люди, которые вроде бы патриотически настроены и махают не бело-красно-белым, а красно-зеленым, они делают то же самое, и они создают негативный имидж в электоральную кампанию. Игорь Александрович, можно я здесь слово передам Игорю Туру? Потому что ему есть тоже сказать на эту тему что-то. Ну, что касается того, что они якобы вот такие люди, там, патриоты, то в материалах дело потом будет помечено со слов самого, как бы, опрашиваемого, они считают себя патриотами. Само собою, гэтая сварка жабы з гадзюкай, ці дакладней сутулых з вамбатамі, зусім не азначае, што радыкальных лукашэнкаўцаў сапраўды пачнуць арыштоўваць альбо саджаць. Але ж гэта вельмі паказальны момант, бо знішчаючы беларускую мову і культуру і ніяк не перашкаджаючы таму, што яе замяняе культура расійская, Лукашенко фактычна сваімі рукамі выгадаваў гэтых сваіх дзіўнаватых паплечнікаў. І цяпер, падобна, ён і сам не ведае, што з гэтымі вамбатамі рабіць далей. Саджаць? Дык яны ж, здаецца, падтрымліваюць і Лукашэнку, і рэпрэсій. Нічога не рабіць? Дык гэтыя персанажы па факце антыдзяржаўныя маргіналы. Карацей, сітуацыя парадаксальная і трагікамічная. Так што запасаемся попкорнам і працягваем назіраць за гэтым шапіто. Страшны юбілей. Паўнамаштабная вайна ва ўкраіне ідзе ўжо 1000 дзён. 1000 дзён расіяне знішчаюць украінскую мову і культуру, захопліваюць вёскі і гарады і забіваюць людзей. 1000 дзён і дзясяткі тысяч загінулых і параненых, а таксама сотні тысяч зламаных жыццяў. 1000 дзён ліецца кроў, і сённяшні дзень таксама не стаў выключэннем. Уначы расіяне ударылі дронамі-шахедамі па інтэрнаце ва ўкраінскім Глухаве Сумскай вобласці. У выніку частка будынку проста абрынулася. Пад заваламі знайшлі целы 6 загінулых, сярод іх і адно дзіця. Яшчэ 12 чалавек атрымалі сур'ёзныя раненні. Крык душы са Светлагорска. Мясцовая жыхарка запісала публічны зварот да гарадскіх уладаў. Жанчына паскардзілася мэру горада Дмітрыю Шабетніку на праблемы з транспартам і недахоп медыкаў. Стоят бабушки на остановке и говорят: доченька, вот ножки болят, я дойти не могу, а мне в поликлинику надо. Так что это за такое? Это вы так думаете о народе? Я уже молчу, ладно, что в поликлиниках нет у вас терапевтов, и приходишь, и они отвечают: у вас на участке никого нету. Ждите, может, к вам кто-то придет. В течение дня вызываешь на дом. А если никто не придет, так можете и помирать. Что это за такое? Вы почему вообще не решаете
насущие проблемы людей. Адметна, што ў каментарах жанчыну актыўна падтрымліваюць. Маўляў, вы малайчына, што не маўчыце і грукаецеся ў гэтыя дзверы. Але ж спадзяемся, што пасля ў дзверы самой блогеркі не пагрукаюцца сілавікі. Усё ж ініцыятыва знізу сёння і так не вітаецца, а цяпер яшчэ і гарачы перадвыбарчы час. Такога вы яшчэ дакладна не бачылі. Гродзенская раёнка зняла сацыяльны ролік пра будучыя выбары, але атрымалася настолькі крынжова, што тут і дадаваць няма чаго. Просто поглядите сами. Ну что, доченька, совсем взрослая стала? Замуж выходишь. Кстати, как тебе платье? Мама выбирала. А как тебе зал? Красивый? Это тетя договаривалась. А цветы почему искусственные? Вот так практичнее. Знакомься, это твой будущий муж, Николай. Кстати, я выбирал. Вот что бывает, когда выбираешь не сам. Не дай другим решать за себя. Выбирай сам. Ну і ў працяг тэмы пра выбары. Чым яны бліжэй, тым больш дэкаратыўныя кандыдаты Лукашэнкі імітуюць нейкую актыўнасць, і цяпер заварушылася Ганна Канапацкая. Спачатку яна патлумачыла, чаму не чысціць свае соцсеткі ад фотак з нацыянальнай сімволікай, за якія цяпер любога іншага чалавека адразу затрымліваюць і адпраўляюць за краты. Аказалася, што ў Канапацкай сваё ўяўленне пра рэальнасць, у якой яна жыве. Яна пераконвае, што, цытата, «законы Беларусі, як і любой іншай дэмакратычнай краіны, не маюць зваротнай сілы». Між тым, законы сапраўды працуюць, але ж толькі для самой Канапацкай і іншых яе пралукашэнкаўскіх калег. А звычайных беларусаў караюць нават за рэпосты 10гадовай даўніны. Акрамя таго, Канапацкая вызначылася, хто будзе кіраваць яе штабам на выбарах. І гэтым персанажам нечакана стаў Анатоль Шумченка, былы кіраўнік грамадскага аб'яднання «Перспектыва», якое адстойвала інтарэсы індывідуальных прадпрымальнікаў. Вярхоўны суд ліквідаваў «Перспектыву» ў верасні 2021 года, пасля чаго у Шумчанкі прайшоў ператрус і яго нават затрымлівалі на суткі. Пасля актывіст безвынікова шукаў працу і скардзіўся, што праз мінулую грамадска-палітычную дзейнасць яго цяпер не бяруць нават кіроўцам на хуткую дапамогу. Але ж лёс Шумчанкі зрабіў нечаканы паварот. Кіроўцам не ўзялі, а ў каманду лукашэнкаўскай марыянеткі, як бачым, узялі без праблем. Дзве бяды з беларусамі здарыліся за мяжой. У Турцыі зніклі дзве беларускія альпіністкі, сёстры Валянціна і Марыя Іванковы. 16 лістапада яны адправіліся ў паход у нацыянальны парк Едыгілер, але праз некаторы час сувязь з імі перапынілася. Цяпер ідуць маштабныя і актыўныя пошукі з зямлі і з паветра, але пакуль што ніякай інфармацыі пра лёс жанчын няма. А ў Польшчы зноў напалі на беларусаў. Цяпер інцыдэнт адбыўся ў Гданьску. Двое беларускіх хлопцаў зайшлі ўначы ў Кібабную, і там адзін з наведнікаў спачатку нешта сказаў у іх бок, а пасля дык і ўвогуле пачаў бойку. Аднаго з мужчын ён ударыў галавою ў нос, а на іншага пайшоў з вялікім нажом. Беларусы спрабавалі адбіцца ад яго крэслам, але пасля збеглі і выклікалі паліцыю. Цяпер агрэсара шукаюць польскія сілавікі. У Беларусі цяпер мяса па талонах. З'явілася незвычайнае відэа з мінскага гіпермаркета «Гіпа». Там трэба браць спецыяльны талон, каб атрымаць магчымасць купіць кавалак мяса. Але ж хвалявацца не варта, гэта не прыкмета дэфіцыту, а навінка для большай зручнасці прадаўцоў і кліентаў. Прычына талонаў вельмі банальная. Такім чынам прасцей рэгуляваць чаргу пакупнікоў і людзі не ствараюць цясноту каля прылаўка. Беларускія вучоныя пахваліліся сваёй новай распрацоўкай. Яны вывелі пшаніцу фіялетавага колеру. Над стварэннем гэтага гатунку яны працавалі больш за 10 гадоў, але галоўнае пытанне, вядома ж, а навошта гэта ўсё трэба? Аказалася, што такая пшаніца змяшчае ў сваёй каляровай абалонцы шмат антыцыянаў. Гэта хімічныя рэчывы, якія выступаюць пратэктарамі нашага арганізма, спрыяюць актыўнаму даўгалеццю, абараняюць ад анкалагічных захворванняў і гэтак далей. Хутка зіма, а ў Беларусі працягваюцца грыбныя рэкорды. Цяпер у тыктоку паказалі вулічную гандлярку, якая выставіла на продаж свой багаты улоў. Парасончыкі, апенькі і рыдоўкі. Агулам ажно 7 вёдраў, кошык і яшчэ некалькі слойкаў. Па словах прадавачкі, ўсё гэта яна назбірала ў лесе пад Пухавічамі. Так што калі збіраецеся ў грыбы, то паспяшайцеся, бо здабыча ў лесе яшчэ ёсць. Але гэта ненадоўга, бо ўжо на гэтым тыдні ўначы чакаюцца замаразкі. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.